Разам за моцную і квітнеючую Беларусь. Республіканскі грамадзянска-патріатычны марафон завяршыўся ў абласным цэнтры. Сёлета мерапрыемства праходзіла ў юбілейны пяты раз і аб'яднала каля 400 студэнтаў і выкладчыкаў з 18 навучальных установ Украіны. Упершыню ў гэтым годзе да ўдзелу падключыліся і прадстаўнікі 6 беларускіх каледжаў. Это праздник жизни, праздник молодости, праздник весны, праздник патриотизма, гражданственности. Это действительно заряд эмоций, это праздник дружбы. И очень важно, что эти мероприятия гражданско-патриотического марафона собирают у нас на Гродненщине. Уже в пятый раз он проводится как республиканский марафон, но в принципе стартовал он впервые как наше внутреннее мероприятие Гродненского государственного университета имени Янки Купалы. Я уже на протяжении всех марафонов, всех пяти участвую и очень искренне рад тому, что есть такая возможность окунуться в эту прекрасную атмосферу, атмосферу молодости, атмосферу патриотизма и ту атмосферу, которая спортивных состязаний царит во время этого марафона. Ведаю ўсё пра Беларусь да пароды айчынных гатоў, гаспадар, гаспадыня, творчая прэзентацыя ўстановы адукацыі. Конкурсы, у якіх на працягу двух дзён на пляцоўцы Купалаўскага універсітэта спаборнічалі ўдзельнікі фіналу, выпрабоўвалі маладых людзей на інтэлект, творчасць і фізічную загартоўку. Як азначылі арганізатары, літаральна ўсе каманды дэманстравалі сябе на выдатна. Университеты все невероятно творческие, невероятно дружелюбные. И вчера на презентации визиток это прочувствовалось только максимально. Очень чувствуется дух уважения и в это же время какого-то состязания, соперничества. У выніку першае месца сярод ВНУ заняла каманда Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага ўніверсітэта. Сярод устаноў прафесійна-тэхнічнай і сярэдняй спецыяльнай адукацыі Віцебскі дзяржаўны тэхнічны каледж. Гродзенскі дзяржаўны ўніверсітэт імя Янкі Купалы стаў уладальнікам гран-пры Республіканскага грамадзянска-патрыятычнага марафону.